Добрый дзень, паважаныя сябры. Сёння 21 лютага мы адзначаем міжнародны дзень роднай мовы. Запрашаем вас у Роўбіцкую сельскую бібліятэку пазнаёміцца з выставай «Родная мова народа аснова». А цяпер запрашаю вас паслухаць верш Таісы Трафімавай «Мова». Якая ж высакародная мова моя родная, гучная, урачыстая, як продкаў вытокі чыстая. Мова моя маляўнічая, мова моя меладычная, вольная і узнёслая, родная мова дзівосная, выйшла ў людзі да славы. Мова моя ласкавая, шчырая, мудрая, вечная, родная мова сардэчная. Мова моя гаротная, мова моя народная, простая і святая, родная мова жывая. Урывак з рамана Івана Мележа «Людзі на балоце». Ганна ўбачыла глушакоў з агарода, на якім брала буракі. Як выпрасталася, трымаючы бурак у руцэ, так і засталася стаяць, не зводзячы здзіўленых вачэй з двара. Хоць не пыталася, з аднаго позірку здагадалася, зразумела, чаго прыйшлі неспадзяваныя госці. Ды як жа было не зразумець, глушакі ішлі вдвух, бацька і сын. Яўхім красаваўся святочнай паддзёўкай, блішчаў прылізаным чубам. Стары трымаўся так важна, што здалёк было відаць, чалавек ідзе не па абы-якой справе. І пры іх пануры барадаты маўчын Пракоп і сарока Аўдоця сваты, не інакш. Ганна бачыла, як на ганку сарока штосьці скакала старому глушаку, але той толькі кінуў, каб не затрымлівалася, заходзіла хутчэй, і яна, нагнаўшы на сябе выгляд чалавека бывалага і сур'ёзнага: «Можаце, маўляў, не сумнявацца, справу сваю ведаю», упэўнена падалася ў хату. Зайшлі, увайшлі іншыя. Здзіўленне прыходу глушакоў у сваты было для Ганны першы момант такое вялікае, што яна як бы забылася на ўсё. Не было нават заклапочанасці ці неспакою. Але за гэтым яна заўважыла, што на вуліцы некалькі маладзіц, што міхам зляцеліся к яе хаце, паглядвалі на вокны, перагаворваліся ўрожана. Убачыла сябе як бы збоку, пад чужымі позіркамі, і ёй стала неспакойна. Прыцягнуліся, нешта трэба рабіць з гэтым, нешта сказаць. Трэба будзе ў хату ісці, паказвацца, стаяць перад імі, перад сватамі, перад старым карчом, перад Яўхімам. Стаяць, чакаць, што надумаюць бацька, мачыха, якую долю вызначаць ёй. Шмат цікавых твораў напісана на беларускай мове, на нашай роднай мове. Прапаную вашай увазе урывак з рамана Александра Афяроўскага «Любачка». Хуткі цягнік Вёнсдорф-Масква уначы праехаў Германію і Польшчу, а пад раніцу з першымі промнямі ліпенскага сонца набліжаўся да сталіцы Беларусі. У вагоне было шмат нямецкіх турыстаў, якія ехалі ў Маскву. Увагу пасажыраў адразу прыцягнула да сябе някідкая на выгляд, з прыкметамі былой прыгажосці, невысокая, даволі зграбная, хударлявая, прыгожа апранутая жанчына. Яе знешнасць, на здзіўленне цікаўных, скрадвала стояная усмешка і пышная, пафарбаваная ў светла-каштанавы колер вабная прычоска. Сапраўдны ж колер валасоў выдаваў роўны цёмны прабор. Кабета, было бачна, карысталася акулярамі, але не надзявала іх, а толькі раз-пораз нервова круціла ў пальцах левай рукі, трымаючы напагатове ў правай крыху скамечаную паперку. Адчувалася, што яна хвалюецца. У яе купэ, якое суседнічала са службовым праваднікоў, акрамя старой немкі, ехалі яшчэ дзве жанчыны і адзін мужчына, таксама ў гадах. «А куды еду я?» – занепакоілася фрау Моніка Шварцбург, якая пасля наведвання незнаёмага ёй горада збіралася пакінуць суайчыннікаў і самастойна адшукаць невядомую беларускую вёсачку. Яна разгарнула паперку, каб у чарговы раз прачытаць яе назву, а пасля правільна вымавіць два кароткія славянскія словы пры сустрэчы з тутэйшымі жыхарамі.
якія, спадзявалася, дапамогуць ёй дасягнуць мэты. Яна добра памятала, як некалі салдат варожай арміі Мікалай Шарашэўскі пасля працяглага знаёмства з ёй часта распавядаў пра сваю радзіму, пра добрых, працавітых і памяркоўных людзей, яго землякоў, якія там жывуць. Ён казаў, што радзіма для яго той адзіны, родны і любы куточак зямлі, дзе нарадзіўся і вырас, дзе жывуць ягоныя бацькі, ягоная жонка і дзеці. Мікалай гаварыў з гарачым пачуццём, ды так, што і зараз яна нібыта чуе ягоныя словы, адчувае яго прысутнасць.